Анатоль Вярцінскі. Урывак з паэмы «Песня пра хлеб». Хіба забудзеш, калі гэты момант? Ураз заціхае дзіцячы наш гоман. Стаіць цішыня незвычайная ў хаце. Мы дружна збіраемся ўсе каля маці. Мы бачым адны толькі матчыны рукі. Адны яе рукі, адны іх рухі. А маці сваёй урачыстай усмешкай нізка схіляецца над дзежкай, над той, на якой сядзела нявестай. Яна расчыняе хлебнае цеста. Цеста мясіла яна кулакамі, сценкі дзяжы абірала рукамі, вады падлівала, мукі падсыпала. І нам было клопату тут нямала. Былі мы ў мінуту гэтую рады выканаць матчыны усе загады. Мы ёй памагалі рукаў закасваць, муку падсыпаць па яе заказу. Хусцінку мы ёй папраўлялі ахвотна. Ці лоб выціралі матчын потны. Было урачыста і ціха ў хаце. Хлеб з новага жыта учыняла маці. Усё захавалі памяці ветры. Я водар расчыны чую ў паветры. Я столькі вдыхала колісь гэтага водару. Хадзіла ў дзяжы расчына ходырам. Хадзіла, брадзіла хлебнае цеста. Было ў дзяжы яму, цесту, цесна. Яно шапацела, прасіла ходу, хацела вырвацца на свабоду. Дык коўдра яго закрывала шчыльна, сачыла яна за расчыною пільна. І вось, пашаптаўшыся аб нечым ціха, яна знаходзіла ўсё-ткі выхад. Яно запаўняла тады ўсю хату водарам хмельна-кіславатым. П'яніў ён дзіцячую свядомасць. Спаць не даваў нам да паўночы. Калі ж мы нарэшце заплюшвалі вочы, нам сніліся казачныя караваі. Сніўся хлеб новага ураджаю. Казімір Камейша. Груд чмяліны. Груд чмяліны, трава гаманкая, шматкалёрная мільгатня. Груд чмяліны і песня якая. Хоць пачатак яшчэ толькі дня. І ўсяго яшчэ толькі пачатак. І цалую я гэту траву. Кружыць, кружыць мядовым чадам. Груд чмяліны маю галаву. Блізка хаты, двары і шпакоўні, свет за лесам і за ракой. І цыбуліну вежы царкоўнай я пакратаць магу рукой. У маршчынах шляхоў і барознаў бачу роднага краю твар. Бачу, долу згінаюцца лозы, завіхаецца ў лодцы вясляр. Бачу, пылу жаўтавае крыльца, кірмашоўцы за лесу імчаць. Свет вялікі, што з груду адкрыўся, у хлапчуковых змясціўся вачах. Папрашу я касоў, абыдзіце, абыдзіце чмяліны вы груд. Вы ж на мёдзе чмяліным стаіце. Цэлы груд таго мёду тут. Бурштынова не дзеляцца соты, што спявае руды меданос. Ад салодкай мядовай пяшчоты. Груд чмяліны, глядзіце, падрос. А ў мяне толькі дня пачатак. Мне яшчэ ісці ды ісці да пачаткаў сваіх, да Камчатак, да таго, што высока ў жыцці.